Прывітанне аматарам футболу. 2 дні ў Менску, да і збольшага па краіне стаяла прыгожае, цёплае, утульнае сонечнае надвор'е. І вось на табе ў дзень 22-го туру чэмпіянату Беларусі па футболе у першай лізе ад раніцы асобныя месцы сталіцы накрыў шчыльны туман, спахмурнела і абяцаюць дождж. Прынамсі, тут над полем у спартова-аздараўленчым комплексе «Алімпійскі» над натуральным газонам пакуль дажджа не было, але ён так мае намер пайсці. Спахмурнела, сцямнела. І мы з вами будем назіраць за матчам у такіх вось чакальных умовах надвор'я, за матчам чэмпіянату Беларусі 22-го туру у першай лізе паміж клубам НФК Менск і гомельскім лакаматывам. YouTube-канал футбольнага клубу НФК Менск распачынае гэтую напростовую трансляцыю. Так, у адзін шэраг амаль сталі матчы мінчукоў, якія можна назваць вельмі прынцыповымі. Ну, з Лідою, можа, і не ў такой ступені гульня не ўдалася, а вось перамога над Рухам у Берасці вельмі натхняльная, а сёння ў сталіцы гасцюе каманда з радзімы беларускага футболу Гомля, дзе гэтая найпапулярнейшая гульня і пачала зараджацца ў 1911 годзе. Цяперашні лакаматыў гэта до 2017 года Гомель-Желдортранс, прадстаўнікі транспартна-лагістычнага чыгуначнага прадпрыемства з гораду над Сажом. Увогуле, гісторыя чыгуначнага футболу Гомля цягнецца ажно з 1946 года, але ў сучасным выглядзе лакаматыў толькі ў 2 разы старэйшы за клуб Кромкачы і быў заснаваны ў 2008 годзе. Я понял, что будет шуршать, да, судя по всему, поэтому... Ведаеце, не пабаюся крамолы нават у нашай празмерна заідэалагізаванай дзяржаве, але і тут мы ззаду планеты ўсёй. Ну, даўно ўжо не выконваюцца гімны перад кожным матчам нацыянальных чэмпіянатаў, нават у нашых суседзяў, Расіі да Ўкраіны. Тым больш у Польшчы, у бела-чырвонай Жэчы Паспалітай каманда выходзіць на поле пад гімн клуба гаспадара, што выконвае стоячы ўвесь стадыён. Ва Ўкраіне на тле расійскай агрэсіі, канешне, іншая справа, там справа патрыятызму, а ў асноўным нацыянальны гімн гучыць перад матчамі за суперкубак краіны альбо двубоямі нацыянальнай зборнай. У Расіі колішні прэзідэнт расійскага футбольнага звязу Сергей Фурсенко альбо Фурсенко ўвёў абавязковае выкананне гімна краіны перад матчамі ва ўсіх дывізіёнах, але ўжо ў 2013-м гэтую справу адмянілі. І няўжо гэта так падымае патрыятычны дух, ведаць, я не разумею. Я натхняе, як мне падаецца, толькі замінае, як след настроіцца на гульню, адцягвае ўвагу і проста ахалоджвае мышцы, пакуль гульцы перамінаюцца з нагі на нагу. Не ведаю, ці ёсць гімн у лакаматыва, але іншая справа, калі перад хатнімі матчамі Кромкачоў заўзятары выконвалі разам з футбалістамі Крумкі сваю магутную кампазіцыю гімна, упершыню агучаную гуртам «Рэлікт» у 2016 годзе пад назваю «Разам». Граем моцна, гуляем шчыра, хлопцы з тутэйшых мясцін. Я разам з вамі, я разумею, што я такі не адзін. Кромкачы разам зможам перамагчы. Пажадаем сёння кромкачам для тых, хто за іх заўзее перамогі вельмі важнай, вельмі патрэбнай і вельмі прынцыповай. Пра гэта крыху пазней. Ну, а Гомель-Желдортранс, а дакладней лакаматыў, зараз займае 3-е месца ў чэмпіянаце Беларусі ў першай лізе. Не ведаю, як ірвецца ў найвышэйшую лігу, але сёння каманда лакаматыў, нашы госці, прыбылі сюды і выступаюць у аранжавых футболках, блакітных трусах і гетрах. Кромкачы ва ўсім белым. Яны распачынаюць атаку, адразу пайшлі наперад, і пакрысе буду называць склады гуляючых сёння каманд, як толькі крыху суцішыцца вось гэты тэмп ад пачатку сустрэчы. Наперад аддае мяч 13 нумар нашых гасцей Андрэй Салавей, самы выніковы футбаліст лакаматыва ў гэтым сезоне, але нічога не атрымалася. Валерый Фамічоў, брамкар Кромкачоў, забірае мяч у рукі
і выбівае наперад. Правда, ізноў жа памылка гаспадароў поля, яны не толькі памыляюцца ў перадачы, але і вось тут парушаюць правілы. Адразу скажу, што галоўны суддзя сённяшняга матча Сергей Цынкевіч Засіповічаў, яму дапамагаюць Віталій Малюцін і Яўген Раманаў, яны магілёўцы. Ну а дэлегат Беларускай федэрацыі футбола, інспектар Александр Філатаў, таксама з Магілёва. Александр Яцук, 98 нумар. Яцкевіч, прабачце, 98 нумар. Крумкачоў зараз адышоў назад. Ён забіў вельмі важны пераможны мяч у Берасці. І заўзятары пасля гэтага казалі, што калі Яцкевіч вызначыўся ў двубоі з Рухам, што ён забіў першы мяч праз 2 сезоны. Вось такі нападнік у Крумкачоў. Але вельмі актыўны футбаліст, адходзіць назад. Зараз ён з мячом па правым фланзе не дастае гэтага мяча. І Ярослав Макушынскі, абаронца Гомель-Жолдовтранса і Локомотива. Ну, заўзятары пераважаюць называць яго менавіта гэты клуб Гомель-Жолдовтрансам па звычцы. Выбіў мяч за бакавую лінію. Працягваюць атакаваць футбалісты Локомотива. Андрей Кухаронак імкнуўся выкінуць за бакавой, але пакінуў мяч свайму партнёру, акурат Ярославу Макушынскаму. Пакуль так крыху больш завалодалі ініцыятываю і мячом футбалісты Локомотива на правах аднаго з лідараў чэмпіянату Беларусі ў першай лізе. Ну а Крумкачы пакуль 11-е, вельмі доўгае на 11-е. Увогуле ў гэтым чэмпіянаце, ў гэтым сезоне Крумкачы НФК вагаецца паміж месцамі 8-м, это аднойчы было, і 12-м. Найвышэйшае месца 8-е, а ў Локомотива ў гэтым чэмпіянаце, які пачаў сезон з 3 запар перамогаў, было найвышэйшае 2-е месца. На аднаасобную першую пазіцыю чыгуначнікі ні разу не выходзілі ў гэтым чэмпіянаце. Увесь час ад пачатку сезону лідаруюць смалявічы, але сёння могуць іх упершыню абысці аднаасобна, узначаліўшы турнірную табліцу першай лігі футбалісты Белшыны. Ужо без Юрыя Пунтуса, які перайшоў у Тарпеда Жодзіна, але гэтыя матчы будуць пазнейшыя. Две сустрэчы 22-го тура распачаліся сёння ў адзін час у 14 гадзін, а астатнія матчы будуць праходзіць пазней у 16, 17:30, гэтак далей. Вельмі хуткая гульня, але буду пакрысе называць склады гуляючых сёння каманд пасля таго, як Алексей Рудзінок звычайна на левым фланзе арганізуе сваю атаку. Яцкевіч справа. Так, не навешвае, няма каму, асабліва там шчыльна, вельмі шчыльна у штрафной плошчы Локомотива. І перахопліваюць госці мяч. Левым флангам наперад Алексей Гудаў ідзе, аддае на Дзяніса Казлоўскага, але было становішча па-за гульнёй. Такім чынам, нашы госці, футбалісты Локомотив Гомель. У браме Андрей Селівончык. Палявыя гульцы. Пад 2-м нумарам Андрей Кухаронак. Пад 6-м Антон Шепелев. 8-й нумар Дмитрий Вашкель. 10-й Павел Марков. 13-й Андрей Соловей. 14-й Алексей Гудаў. 17-й Сергей Бондаренко. 19-й Алексей Кравченко. 20-й Дзяніс Казлоўскі. 33-й Ярослав Маркушынскі. Галоўны трэнер Локомотива Гомель Алексей Шубінок, які ўзначальвае гэтую каманду ад снежня 2018 года, то бок яшчэ менш за год. Гаспадары поля. НФК Менск, незвычайная фантастычная каманда. У браме 88 нумар Валерый Фомічоў. Палявыя гульцы пад 5-м нумарам Павел Грышышка, пад 8-м Михаил Калятка, пад 11-м Константин Казаков, ён нападнік, вы памятаеце, хто сочыць за нашымі трансляцыямі. 23-й Евген Чеботаренко, 25-й Кирилл Алексеян, 33-й Артём Волович. Дмитрий Жданок, капітан каманды ў сённяшнім матчы, ён мае на кашуле 54 нумар, Алексей Рудзінок 69, Антон Міцераў 77, ён абаронца, і Александр Яцкевіч 98 нумар, галоўны трэнер каманды НФК Сергей Кузьмініч. Пра арбітраў сённяшняга матча я паведамляў, нагадаю яшчэ раз, што суддзя ў полі Сергей Цынкевіч, рефери ФИФА с 2010 года. Ён з горада Осиповичи, бацька 2 сыноў, 12-гадовага і яшчэ дашкольніка хлопцаў. Далучае іх да спорту. Самому Сергею Цынкевічу 43 гады.
2 хвилини пройшло після початку зустрічі і вже починає накрапувати тут дощик. Натуральний газон спортово-оздоровлюючого комплексу «Олімпійський» такі речі тримає. Яцкевич по правому фланзі іде і віддає, поспішався, не зауважив, хто там є у центрі і віддав недокладно. Але тут же поспел вернуться и мяч трапил ему у руку. Нельга не узгадать, что сборная Беларуси по футболе, у склад якої вошли гульцы основного складу Тадейши Гомель, Желдар Трансу, стали чемпионами света по футболе сярод чыгуначников. Не бог весь что, напевно, але все ж чемпионы свету. Это здарылася у кастрычніку 2015 года. Гомельские футболисты у финальном двубоі турнира, организованного спортовым звязом чыгуначников, что пройшов у Сочи, атрымали волевую перемогу над дзейным тады уладальником Кубка свету сборной чыгуначников Франции у серии послематчевых пенальти. А акрамя французов белорусская команда перагуляла дружины Бельгии, Чехии ды Нямецчыны. І вось у складзе сённяшняга лакаматыва ёсць некалькі футбалістаў, якія абаранялі гонар Беларусі у тым турніры 4 гады таму, і адзін з іх дасведчаны брамкар Андрей Селивончик. 31 год этому футболисту. Короче, брамкар Камельчуков у тым матчы, у тым турніры чэмпіянату свету по футболе сярод чыгуначнікаў трымаў сваю браму сухую 349 гульнявых хвілінаў. Это стало рэкордам у 70-гадовай гісторыі спартовага звязу чыгуначнікаў. Крумкачы перамаглі Рух, перамаглі затым Смаргонь з лікам 4-0 тут у Менску. І такім чынам падышлі да гэтага двубою з двухматчавай мінімальнай серыі перамог. Таксама двухматчавая серыя перамог і у Лакаматыва, які ўвесь час цягнецца за другую камандою чэмпіянату белшыную на працягу ўсяго чэмпіянату, але ўсё ніяк не дагоне, хаця і адбываецца ад чацвёртых камандаў, якія падпіраюць Лакаматыў і імкнуцца заняць яго трэцяе месца. Трэцяе месца гэта, я нагадаю, пераходнае. Яно будзе мець права, той, хто зойме гэтую пазіцыю, будзе мець права згуляць пераходны матч з трэцяю знізу дружынаю найвышэйшай лігі. Ну, а ў першай лідаруюць Смалявічы па-ранейшаму. Белшына ідзе другою, пакуль па дадатковых паказніках, бо у гэтых камандаў аднолькавая колькасць пунктаў. Больш падрабязна яшчэ будзе час у нас пра гэта паразмаўляць. Сёння пакуль ідзе 9-я хвіліна сустрэчы паміж НФК і Лакаматывам. 0-0 на табло спартова-аздараўленчага комплекса «Олімпійскі». На табло стадыёна, адзінага тут стадыёна з натуральным газонам. Андрей Кухаронак разгульвае мяч з Шепелевым. Вашкель пакуль не знайшоў, каму аддаць наперад, і блізкаму перадаў мяч Кухаронку. Кухаронак ось акурат навешвае ў цэнтр штрафной пляцоўкі. Там капітан каманды Лакаматыў Алексей Кравченко імкнуўся прабіць мяч, але там было і становішча па-за гульнёю. Ну вось хутка на 10-й хвіліне першая замена у Крумкачоў вымушаная. Константин Казаков атрымаў траўму, ён выступаў пад 11-м нумарам, ну а на поле выйшаў вельмі актыўны, вельмі харызматычны Максим Савосцікаў пад 9-м нумарам. Ён заняў месца акурат Казакова дзесьці у цэнтры атакоўных дзеянняў. 11-я хвіліна матча. 0-0 у двубоі паміж сённяшнімі сапернікамі. НФК і Лакаматыў Гомель. Ну так, пакуль некалькі неканкрэтных атакаў здзейснілі футбалісты Крумкачоў, але так і не прабілі па браме Андрэя Селивончика. Больш
сістэматызавана, больш так, скажем так, трапна і пакуль застаюцца без удару ў браму гомельскіх футбалістаў. Ну, Казаков такую сур'ёзную траўму атрымаў, сур'ёзнае пашкоджанне, ідзе, трымаючыся за трэнера, за доктара да лаўкі запасных. Савосцікаў зараз атрымаў мяч і атрымаў па нагах. Арбітр не заўважыў тут парушэнне правілаў. Зараз яшчэ пашкоджанне аднаго футбаліста. З гэтым разам патрабуецца дапамога Ярославу Макушынскаму. Альбо Макушынскаму. Дождик такі маленькі, дробненькі прайшоў, зараз крыху супакоіўся. Мы так спадзяемся тут, наша творчая брыгада, якая транслюе гэты матч, што ўсё ж такі ліўні не будзе. Ну і не павінна быць, ўсё ж такі прахалодна сёння ў Менску. Тым не меней, каманды пачалі гэты матч вельмі актыўна. Больш крыху асэнсавана, ўсё ж такі каманда, якая прыехала да нас, атакуе, яна мае права на гэта у ролі, яшчэ раз скажу, аднаго з лідараў. Вымушаны пакінуць поле Макушынскі, тут яму будуць аказваць дапамогу па-за межамі бакавой лініі. Ну а крумкачы пачынаюць сваю атаку за бакавой лініі. Нічога да гэтага не прывяло. Працягваюць. Артём Валовіч аддаваў наперад на Савосцікава. Зноў тут Валовіч змагаецца з супернікам, прагульвае гэтую барацьбу. Добры пас з левага флангу атакі наперад. Крочыць Дзяніс Казлоўскі, бяжыць, прыпыніўся і згубіў мяч. Даў недакладна, але і ён атрымаў нейкую траўму. Ляжыць Дзяніс Казлоўскі на газоне. Арбітр Сергей Цынкевіч заўважыў гэта, але Дзяніс паспеў узняцца і свістка не паследавала. Яшчэ больш спахмурнела тут над полем, на якім праходзіць сёння матч чэмпіянату Беларусі у першай лізе паміж НФК і Лакаматывам. 0-0 на 14-й хвіліне сённяшняй сустрэчы. Крумкачы левым флангам. Яцкевіч не паспее да мяча. Селівончык хутчэй на гэтым мячы і будзе выбіваць мяч у поле альбо аддаваць партнёрам. Хутчэй за ўсё выбіваць, таму што бесперспектыўна аддаваць. Тут падціскаюць, прэсінгуюць футбалісты крумкачоў сваіх супернікаў. Ну не так проста Лакаматыву прабрацца да брамы крумкачоў. Тут хутка сустракаюць, хутка выбіваюць мяч. Ну а удар зрабіў Дмітрый Жданок у свайго футбаліста. У Яцкевіча трапіў мяч. Валовіч. Такая барацьба, якая закончылася трапленнем мяча да футбалістаў, да абаронцаў Лакаматыва. Наперад, далёкая перадача наперад. Андрей Кухаронак. Добра. Пяткай Алексею Гудову. Гудова ходзіць у штрафную пляцоўку. Ці будзе біць? Не, пакуль не вырашаецца. Аддае на Вашкеля. Вашкель б'е. Там мяч кранаецца. Кагосьці з футбалістаў крумкачоў губляе тэмп і лёгка яго забірае Валерый Фамічоў, уладальнік Кубка Беларусі па футболе ў складзе Жодзінскага Тарпеда. Мы гэта з задавальненнем узгадваем. І вельмі такі, ведаеце, скакучы футбаліст, вельмі такі актыўны і дапамагае у абароне і падказвае шмат. Ну, зараз такая далёкая перадача на Яцкевіча. Яцкевіч так нягегла імкнуўся прыняць мяч на грудь. І на грудзі мяч не трапіў, а праляцеў праз усё поле за вонкавую лінію. Сергею Цынкевічу, рэферы ФІФА, сённяшняму арбітру крыху больш за тыдзень споўнілася 43 гады 19 верасня. Сёлета ён правёў і 2 матчы кваліфікацыі Лігі Еўропы у Чэхіі ды Эстоніі. Вырас Сергей у сям'і спартоўцаў, праходзіў навучанне у вучэльні алімпійскага рэзерву. Сам быў футбалістам даволі доўга, але ў 26 год павінен быў скончыць кар'еру, убачыўшы, што няма перспектываў для роста як у гульца. Лакаматыў атакуе.
Ну і добре, тако вайшлі ў штрафную пляцоўку. Калі дадуць крумкачы прабіць, то гэта будзе вельмі небяспечна. Не далі. Не даў Максим Савостікаў, адышоў да сваёй штрафной пляцоўкі і падставіў нагу. Тым не менш, мяч застаецца у футбалістаў у аранжавай форме, у аранжавых кашулях. Вашкель заходзіў на удар, але так і не прабіў. Зноў Вашкель з мячом. Зноў з мячом футбалісты Лакаматыва. Макушынскі назад аддае свайму футбалісту Антону Шепелеву, абаронцы. Той правей. Ну і так мяч дакаціўся, даскочыў да Валерыя Фамічова. А зараз ад сваёй брамы будзе выбіваць галкіпер Крумкачоў. Фамічоў направа, не спяшаюцца. Валовіч зноў брамкару, там Савостікаў. Адзіны светлагаловы футбаліст сёння на полі. Бондаренко ў цэнтры поля. Памыляецца. Аддае мяч футбалістам Крумкачоў, і яны памыляюцца. Каля цэнтральнай лініі такая завязалася барацьба, якую хутка пераходзіць, я маю на ўвазе цэнтральную лінію, пераходзіць футбалісты Лакаматыва і так доўга заходзіць на пазіцыйную атаку. Бондаренко аддае нетрапна, але памыляюцца і футбалісты Крумкачоў. Зараз тут добра, што нікога не было ў цэнтры штрафной. Мяч пакідае межы поля ад варот, ад брамы. Ці ўсё ж такі так, мяч пакінуў бакавую лінію, а от укідваюць крумкачы. Савостікаў мяч не прыняў, той даляцеў да Вашкеля. Трэба больш уважлівымі быць футбалістам Крумкачоў. Бачыце, якія атакі яны госці робяць у гэты момант. Такія перадачы паміж абаронцамі. Там было становішча па-за гульнёй, аднак урэзаўся шыпамі, буцамі Андрэй Салавей у брамкара Крумкачова Валерыя Фамічова. Крыху было пашкоджанне, папярэджвае. Пакуль так без картак Сергей Цынкевич Андрэя Салавя. До рэчы, Сергей Цынкевич яшчэ практыкаваў у дзіцяча-юнацкай спартовай школе мясцовай Споецкай, трэнуючы дзяцей. Парушэнне правіла з боку Яцкевіча. На Шепелеве сфаліў нападнік Крумкачоў і штрафны прабілі, правда, у бок сваёй брамы футбалісты Лакаматыва. Заканчивается 19-я хвилина матча. 0-0 у двубоі НФК Лакаматыў. Ініцыятывой валодаюць госці. І вось небяспечная атака. Удар Фамічова забірае гэты мяч. А прабіў все ж таки Алексей Гудаў. Наўпрост. Ну, у такіх момантах за Фамічова можна быць спакойным. Калі толькі памыляецца абарона, калі там уже, конечно, разводзяць брамкара, то тут ён адзін нічога не зробіць. А вось в такіх выхадах наўпрост, да яшчэ з боку, з краю, з дыяганалі, то Фамічоў вельмі моцны. Салавей пайшоў падаваць з правага флангу атакі. Кутні удар. Першы кутні, здаецца, адтуль сёння у Лакаматыва. Аддае крыху назад. Ну, так добра скидываў мяч на партнёра Алексей Кравченко, капітан каманды, але партнёр не паспеў. Гэта такі высокі футбаліст, зараз імкнуўся за мячом Дзяніс Казлоўскі. А не, прабачце, гэта быў Павел Маркаў, 10-й нумар Лакаматыва. Ну што ж, гульня хуткая, але пакуль без калі невялікай колькасці, то такіх востра небяспечных момантаў застаецца матч. Больш атакуюць, больш націскаюць на браму суперніка гамельчукі, але такога 100% моманту з іх боку пакуль не праследжвалася. Михаил
Пасылка Лятка на Яцкевича. Не дают Яцкевичу схопить гэты мяч, и спокойно Марков доводит мяч до вонкавай линии. Андрей Селивончик выбивая его у поле гэты мяч. 6 ліпеня 2015 года команды ўпершыню спаткаліся вось на гэтым стадыёне, і крумкачы перамаглі тады з лікам 8-3. На пачатку сустрэчы мяч пасля кутняга для брамы гаспадароў адскочыў ад Александра Шынецкага, і для Гомель-Жолдотранса лік адкрыўся ўжо на 7-й хвіліне. А на 39-й гамельчукі вялі 2-0 пасля трапнага удару галавою Дмітрыя Гамзы. А вось зараз моцны удар па браме Локомотива наносіць Артём Волович. Нават гэта быў, прабачце, Евген Чеботаренко. Цяжка было Андрею Селивончику. Дождь узмацніўся. Ну што ж, крумкачы з правага флангу атакі падаюць кутні. Здаецца, таксама першы з гэтага боку у гаспадароў поля. Нікому на галаву не трапіў гэты мяч. Ці на нагу Андрей Селивончик выбіў так не ў поле, але так высока над сабою кулакамі, і цяпер мяч пакінуў межы поля. Ну, ось так прасоўваюцца ўсё часцей правым флангам атакі гамельчукі да брамы крумкачоў, але там нічога не атрымліваецца. Праз цэнтр можа было і лепей, і праз левы фланг. Там справа перакрыта ўсё. Ну, злева імкнуцца Гудаў з мячом. Проходит у штрафную пляцоўку, вельмі небяспечны, б'е по браме Валерия Фомичева. На жаль, мяч трапляе у левы кут брамы крумкачоў. Локомотив павёў на 24-й хвіліне сустрэчы 1-0. На жаль, для гаспадароў гомельскіх заўзятараў тут няма. Вось так пропустили Гудова у штрафную пляцоўку, і ён выйшаў сам насам практычна з брамкаром крумкачоў, і госці павялі 1-0 у сярэдзіне першага тайму. Яцкевич разводзіць мяч у цэнтры поля. Гудаў, 24-я хвіліна, 1-0 на карысць Локомотива. Волович, Савостікаў. Ну, так часта пропущены мяч заводзіць крумкачоў. Яны і так гулялі не вельмі пасіўна. Але вось зараз яшчэ больш забегалі. Праўда, Дмітрый Жданок, зараз капітан каманды, зараз гуляў небяспечна, і мяч аддаецца суперніку. Макушинский тут на левом фланзе вельмі актыўны, але прайсці яму Савостікаў наперад не даў. Больш трапна гуляюць у пас футболісты Локомотива, часцей памыляюцца гульцы крумкачоў, але вось бачыце, што самае небяспечнае, калі прапускаюць мяч у штрафную пляцоўку. Добра зараз паспелі футболісты крумкачоў адбіцца, але націскаюць па-ранейшаму чыгуначнікі на браму. Антон Міцераў зараз згуляў вельмі добра у сваёй штрафной пляцоўцы. Расійскі легіянер, 77 нумар, расійскі легіянер крумкачоў, 23-гадовы футболіст. Яцкевич слава бегае, ён не мае вялікай хуткасці,
Але вось калі на чыстых мячах, як ён атрымаў у штрафной пляцоўцы мяч, адскочыўшы у берасці падчас гульні з Рухам, то ён прабіў адразу і трапна, і наўпрост брамкар нават не паспеў, брамкар Руха нават не паспеў злавіць гэты мяч, толькі ўзняўшы рукі. Савосцікаў змагаецца, Яцкевіч дапамагае. Батаренко памыляецца, яшчэ адзін расійскі футбаліст у складзе Крумкачоў. Парушэнне правілаў. Жоўтых картак пакуль не было, але даволі шмат футбалісты падаюць, даволі шмат б'юць па нагах адно. Ну і ўсё ж такі часцей, відаць, парушаюць правілы футбалісты ў белай форме. 27-я хвіліна матча паміж НФК і Лакаматывам. Наперадзе госці з Гомеля 1-0. На 24-й хвіліне Алексей Гудаў правёў гэты пакуль адзіны мяч у сённяшняй сустрэчы. Зноў парушэнне правілаў, зноў Яцкевіч. Не зусім разумею, у чым справа, але Антон Шепелев зараз праб'е штрафны удар у бок Крумкачоў. У бок каманды ў белай форме. Не пашчасціла з дожджыкам, як ён пайшоў, то акурат на ўдачу Лакаматыву. Чыгуначнікі вызначыліся і вядуць у сённяшнім матчы пакуль з лікам 1-0. Бачыце, як яны трапна адно-аднаму перадаюць мяч, не губляюць яго. Шепелев. Не было парушэння правілаў. У гэтым моманце Сергей Цанкевіч прынамсі быў блізка і не заўважыў нічога крамольнага. Савосцікаў. Там вельмі шчыльна размясціліся футбалісты Лакаматыва. Валовіч. Трэба неяк расцягваць, конечно, трэба перадача і налева далёка, і, можа быць, штосьці зрабіць, а так можна і памыліцца, як зараз зрабіў Антон Міцераў, і наперад пайшоў Гудаў, зноў аддае перадачу ў цэнтр, імкнуўся даваць мяч, але паспеў вярнуцца да сваёй штрафной пляцоўкі Павел Грачышка і падставіў нагу. Мяч адскочыў ад штрафной. Все ж таки трэба Крумкачам актывізавацца і быць больш пільнымі, больш уважлівымі пры перадачах, пры арганізацыі атак. Пакуль у іх нічога не атрымліваецца ў гэтым сэнсе. Кухаронак. Ну, памыляецца Вашкель таксама. Шепелев, прабачце, 6-й нумар Лакаматыва, Вашкель 8-й. Макушынскі вымушаны аддаць мяч брамкару. Не знайшлі нічога у арганізацыі футбаліста Лакаматыва. Сергей Бондаренко все ж таки адвоеваў гэты мяч, аддаў назад зноў Макушынскаму, і зноў прыйдзецца пачынаць ад сваёй штрафной пляцоўкі футбалістам Лакаматыва. Шепелев. Вашкель. І Гудаў зноў быў у цэнтры штрафной, аддаваў мяч туды у самую штрафную, але зноў жа прапільнавалі гэты момант футбалісты Крумкачоў. Ну що, далей такая вязкая барацьба, гульня ў цэнтры поля, пакуль без рэзкіх рухаў наперад у адзін ці ў іншы бок. Калятка быў з мячом. Цяпер Савосцікаў, Валовіч. Артём Валовіч вельмі актыўны, бадай самы актыўны у складзе Крумкачоў у гэтым першым тайме. Яшчэ нанёс удар па браме. Мяч з цяжкасцю дастаў Андрей Селівончык, галкіпер Лакаматыва. Аут укідваюць футбалісты Крумкачоў. 33-й нумар зноў жа Артём Валовіч з мячом на Савосцікава. Не рызыкуе Максім. Тридцать першая хвіліна гульні. 1-0 на карысць Лакаматыва. Ну, зараз парушэнне правілаў ужо з боку каманды, што абараняецца, з боку нашых гасцей.
Ну, штрафны далёка, конечно, выконваць, біць по браме, да і, напэўна, няма кагосьці ў Крумкачоў, хто можа такое зрабіць. І тым не меней, удар наносіцца. Нічога не ўдалося Алексею Рудзянку. У гэтым моманце мяч да яго не трапіў. Дождь узмацніўся, гульня ідзе ў цэнтры поля, пакуль без атакоўных дзеянняў з боку якой-небудзь каманды. І тым не меней. Мяч у Локомотива. Шепелев, Вашкель. Даволі шмат футболістаў адкрытых для прапановаў у Локомотива. Не імкнуцца перакрываць іх футболісты Крумкачоў. Лепей сканцэнтравацца на абароне сваёй штрафной пляцоўкі, выбудаўшыся там у некалькі шэрагаў. Кухаронак, Вашкель. Трапная перадача, трапная гульня з Макушынскім, але вымушаныя Кремельчукі вярнуцца назад. І зноў Вашкель у ролі дыспетчера паглядзеў наперад, паглядзеў, што нікога там няма, няма каму аддаваць, вырашыў згуляць са сваімі гульцамі, што за спінаю. Сергей Бондаренко, зноў Вашкель. Ну а цяпер пайшлі наперад, так пакуль сціпла даволі футбалісты Локомотива. Кухаронак навешвае ў штрафную пляцоўку, там нікога няма. Дакладней ёсць футбаліст адзін Локомотива, Денис Козловский, але ён да мяча не дацягнуўся. Вакол было 3 футболісты у белай форме. Бондаренко. Добра так абышоў аднаго футболіста Крумкачоў, але далей нічога не атрымалася. Наперадзе толькі Яцкевіч у гаспадароў поля і парушэнне правілаў. Добра крыху прасвятлела тут над стадыёнам. Маем спадзяванне, што ўсё ж такі дождж скончыцца. І будзе нам тут зручней працаваць з здымачнай брыгадзе НФК. І футбалістам будзе больш лагодна гуляць сёння. Таму што і прахалодна, і дождж, гэта ўсё ж такі не вельмі утульна, не вельмі прывабна, ну але вельмі небяспечна, калі біць здалёк. Зразумела, што ў футболе, калі б'еш, можаш біць здалёк, і мяч у такое надвор'е можа адскочыць ад слізкага газона у любы бок. Таму брамкарам трэба пільнаваць. Валерый Фомічоў зараз далёка адышоў са сваёй брамы, таму што ўся каманда амаль, уся каманда Крумкачоў на палове поля Локомотива, але шмат футбалістаў, 6 гульцоў на лініі штрафной пляцоўкі нашых сённяшніх гасцей. 35-я хвіліна матчу. Локомотив вядзе 1-0 у двубоі з НФК. Жданок там змагаецца за мяч, але больш актыўныя футбалісты Локомотива ў абароне. І Жданок, тым не меней, навешвае мяч, ну не навешвае, перадае яго на сярэдні ўзроўні ў штрафную пляцоўку. Правда, зноў не дацягнуўся ніхто з Крумкачоў да яго. Жданок зноў з мячом. Так паштурхаўся плячыма з футбалістамі Локомотива, але за мяч не зачапіўся. Гудаў, аўтар гола ў сённяшнім матчы. Андрей Соловей. Бондаренко Сергей. Так сам з сабой пагуляўся, мяч паміж сабой прапусціў. І была добрая перадача на Дениса Козловскага, але ён не паспеў схапіць. Мяч аут выкідваюць футбалісты Локомотива на 36-й хвіліне гульні. Кухаронак з мячом. Ці будзе біць? Так, прабівае, але нізам. Нізам, і там ногі футбалістаў Крумкачоў, дакладней Антона Міцерава, не дазволілі
мячу пройти до брамкара. Ось зараз вельми небяспечнае парушэнне правілаў. Першая жоўтая картка ў сённяшнім матчы. Дмітрий Вашкель атрымлівае яе на 36-й хвіліне. І сам пашкодзіў нагу Кульгая і збіў, ну, так даволі моцна зачапіў Евгена Чеботаренко. Першае папярэджанне ў гэтым матчы на 36-й хвіліне. Так і запішам. 8-й нумар Локомотива Дмітрий Вашкель атрымоўвае яго і сам, бачыце, прысеў і падымаецца не вельмі ахвотна. Сама Кульгая. Але замены пакуль не просіць. Кромкачы прабіваюць штрафны удар. Назад аддаюць сваім абаронцам Міцераў на Гречышку. А Гречышка туды налево, дзе яго партнёр памыляецца. Хутка пераходзіць у наступленне ў атаку футбалісты Локомотива. І бачыце, зноў памыляюцца ў цэнтры поля. Добра, што Валер Фамічоў у цэнтры штрафной пляцоўкі. Добра, што Фамічоў бачыў гэты мяч. Мяч паляцеў не вельмі хутка і так руку падставіўшы, не надта напружваўся брамкар каманды Кромкачы, каманды НФК Менск. Так, лепей Фамічову, але ён таксама не імкнецца прабіць мяч у поле. Аддае на калятку. Так разгульваюць паміж сопку мяч футбалісты Кромкачоў, Гречышка, Міцераў. Не супакойваецца дождь. Тое, што прасвятлела, тое хутка і пацямнела. Валовіч з мячом. Яцкевіч і Савосцікаў. Ось так можа лепей, ось так далёка навешваць. І бачыце, атрымліваецца нешта ў футбалістаў. Дмітрий Жданок з мячом у футбалістаў НФК. Але далей справа не пайшла. Рудзінок, Жданок. Нічога з гэтага не вырабілі футбалісты, не вынайшлі футбалісты Кромкачоў. Мяч ад сваёй брамы выбівае ў поле Андрэй Селівончык. Дакладней, не ў поле выбівае, а свайму партнёру аддае свайму абаронцу Паўлу Маркаву. Заканчваецца першы тайм, 39-я хвіліна сустрэчы. Дождь узмацніўся тут у Менску. На жаль, зноў жа на жаль, учора і пазаўчора было цудоўнае надвор'е, сёння і пахаладнела, і вецер узмацніўся, і вось пайшоў дождь. Такі нудотны, такі сумны, што канца і краю пакуль не відаць. Чарговае парушэнне правілаў, чарговае пашкоджанне. Гэтым разам на газоне ляжыць футбаліст Локомотива. І арбітр Сергей Цункевич будзе дадаваць да першага тайму, зразумела, як мінімум хвіліну-дзве, напэўна. Бо шмат прыпынкаў сёння у першай палове сустрэчы. Тое, што футбалісты гуляюць брудна, груба, але ўсё ж такі чапляюць адно аднаго нагамі, і гэта не можа не адбіцца на стане здароўя. Дзяніс Казлоўскі пакідае межы поля. Ці будзе замена ў Локомотива? Ці зараз узновіцца хутка Дзяніс? Так, і вяртаецца на поле футбаліст чыгуначнікаў. Цяжкавата пакуль убачыць у чыгуначнік, у Кромкачоў малюнак гульні наперадзе. Нешта пакуль так нягегла яны атакуюць, змагаюцца за мяч. Але больш актыўныя проста, можа быць, абаронцы Локомотива, таму не паспяваюць Кромкачы аперадзіць футбалістаў гасцей на мячы і перахапіць яго, ну і прабіць у створ брамы Андрэя Селівончыка. Той пакуль пачуваецца даволі вольна, спакойна і бяспечна. Таму што шмат футбалістаў Локомотива адыходзяць да сваёй штрафной пляцоўкі пры атаках Кромкачоў і проста не даюць рады футбалісту ў белай форме у змаганні з імі.
Холодно, стало ще більше. Ось така боротьба в центрі поля, вона може бути і недренная для видовищності для самих команд, але все ж таки атаків мало зараз стало. Зліва імкнуться Крумкачі. Забить нечто, аут кидывать нема кому, плотно, щільно все тут изгубили м'яч. Господарі поля. А гості пішли наперед. Бачите, як м'яч скоче на газоні. Покидає між поля, не поспівають, зрозуміло, своїм футболісти Локомотиву повірили хутко. М'яч покинув між поля Жданок Волович. Волович з м'ячом. Наліво. Кирилл Алексеян был с мячом, отдає на Руденка. Снова обыгрался с Алексеяном, там уже Волович был. Довольно худкий, довольно активный футболист. Дмитрий Жданок падає на газон. Суперкапітана команди Крумкачов в сьогоднішньому матчі порушають правила. Футболісти Локомотива штрафні, далеко пробивать. І нікого нема там напереди, кроме Александра Яцкевича. Савостиков не бачить, кому віддавати. Далеко вийшли зі своєї штрафної футболісти Локомотива. На лінію стали і вельми шмат їх. Амаль уся команда Локомотива зараз обороняє свою браму, свою штрафну пляцовку. Бачите, як далеко вийшов і Валерій Фомічов. Ну, зараз нога в ногу пішли футболісти. І Сергій Бондаренко тримається за спину. Отчаянная боротьба жорстка, але знову ж скажу, на мою думку, вона не грубая. Футболісти не хочуть нанести одну травму. Ну так виходить. Хто спрощаються, вони бутсу в бутсу. Вот такая обоюдная борьба была, и тому никого не карая Сергей Цинкевич. Тут желтой карткой Павел Гречишко так само знімається. Разом з Сергієм Бондаренко вони одному похлопали по плечах, підтримали одного. Ну все ж таки, конечно, хтось тут був не мав рації, був неправий, але Сергій Цинкевич желтой карткой нікого не карав, хоча гульня була доволі грубая. Яцкевич, Жданок не поспевая за мячом. Локомотив дає ради спокойненько выбить мяч со своей штрафной, со своей полового поля. И наперед Нагудова. Бондаренко со своим капитаном обыгрывается Алексеем Кравченком. Ось зараз передача была нетрапная Андрея Соловья. Не достає до м'яча Ярослав Макушинський, Крумкачі атакують. Дмитрий Жданок навешиває на браму Селівончика, але не доходить м'яч до партнера і було становище поза гульнею. Закінчується опошня хвилина першого тайма, гульнева хвилина основного часу. Зараз поглядим, кольки додасть Сергій Цинкевич. До основного часу першої полови гульні. 1-0 Локомотив вядзе у двобої з НФК. У матчі, у яким вельми тяжко зараз змагатися на полі, бо йде доволі моцний дощ. 2 хвилини додає Сергій Цинкевич до основного часу першого тайму. Будуть гуляти команди ще 120 секундів. Ну, а Крумкачі не спішаються пробити. Може бути, нечто і вдалося б у розпрональню зробити у кінці першого тайму, хоча б напружати Локомотиву перед другою половою зустрічі. Ну, але Крумкачі не спішаються. З гэтым вельми довго вирішаються, як пробити
Гэты штрафны, на каго Яцкевіч не дацягваецца да мяча, мяч пакідае межы поля, вылетае за вонкавую лінію, і Андрэй Селівончык, брамкар Лакаматыва, зараз будзе выбіваць яго ў поле. Не спяшаючыся зноў. Таким чынам заканчивается першы тайм матча 22-го туру чэмпіянату Беларусі по футболе ў першай лізе паміж НФК Менск і Лакаматыў Гомель. 1-0 на карысць чыгуначнікаў на 24-й хвіліне. Алексей Гудаў трапна прабіў, увайшоўшы ў штрафную пляцоўку з левага флангу атакі ў далёкі левы кут брамы Валерыя Фамічова. Зараз штрафны. Пробьют аут, укидывают футболисты Локомотива. Ярослав Макушинский, 33 номер, один из самых активных у футболистов гостей в сегодняшнем матче. Ну и так само 33 номер у Минчуков. Ярослав Артем Валович вельми жваво провел первую полову сустрэчы. Правда, ничего небяспечнага не стварыў. Дмитрий Михаил Калятка дал головою своего брамкара Валерия Фомичова, і усім захацелася ўжо ў цёплую распранальню. Сергей Цынкевич дае свісток аб заканчэнні першага тайму. Яшчэ раз нагадаю, 1-0 Локомотив вядзе ў сённяшнім матчы. І будзем чакаць другой паловы сустрэчы. Дзякую вам, што вы з намі сочыце за матчам НФК Локомотив. Да сустрэчы праз 15 хвілінаў. Сейчас видно.
YouTube канал НФК Менськ протягує трансляцію матчу чемпіонату Білорусі по футболу у першій лізі поміж Кромкачами і Локомотивом з Гомеля. Це двобой 22-го тура після першої половини зустрічі. Лік 1-0 на користь гостей сьогоднішнього матчу. Третя команда чемпіонату Гомельського Локомотива Блога Гомель Желдор Транса. Зараз посочим ці були які зміни і заміни у Крапинку. Назову склади гуляючих сьогодні команд. Покуль скажу, що судить сьогоднішній матч Сергій Цинкевич з Осиповича. Йому допомагають Віталій Малюкін і Євген Романов з Могильова. Інспектор двобою Олександр Філатов, так само могильовський суддя. Сергій Цинкевич, рефери ФИФА с 2010 года, 43-годовый одмысловцы, обслуговує сьогоднішній матч і дає свисток об початку другої полови зустрічі поміж НФК і Локомотивом. Чугуночники розвели м'яч з центра поля і пішли у атаку. Так, замену на першее око не бачно, тому назову склади команд, які виходили у сьогоднішній матчі від старту. Один заміна була у першій таймі у команди Кромкачі за того, що пошкодження приймав Константин Казаков і його замінив Максим Савостіков. Дмитрий Жданов зараз м'ячом, капітан команди у сьогоднішньому матчі у господарів поля. Кирилл Алексеян помилився. М'яч у центрі поля володують їм футболісти Локомотива. У них у брамі сьогодні Андрій Селівончик під першим номером. Полевые хлопці Андрей Кухаронок, другий номер. Антон Шепелев, 6-й. Дмитрий Вашкель, 8-й. Павел Марков, 10-й. Андрей Соловей, 13-й номер. Алексей Гудов, 14-й. Сергей Бондаренко, 17-й. Алексей Кравченко, капитан команды под 19 номером. Он у обороне Денис Козловский, 20-й. И Ярослав Макушинский, 33-й. Головний тренер Витебского Гомельского Локомотива, пробачте, Алексей Шубинов. НФК Менськ. У брамі Валерий Фомичев, полевые гульцы. Павел Гречишко под 5 номером. Под 8 Михаил Колядко. Под 11 гуляв Константин Казаков. І зараз його замінив. Зараз у першому таймі казав про це Криховичей Максим Савостіков. 23 номер Євген Шубатаренко. 25 Кирилл Алексеян. 33 Артем Волович. 54 капітан команди Дмитрий Жданов. 69 Алексей Рудинок, 77 Антон Міцеров і 98 Александр Яцкевич. Він зараз з м'ячом нападник команди НФК. Шабатаренко віддає назад на Гречишку. Головний тренер команди НФК Сергій Кузьмінич. Основна ідея на особу у сьогоднішньому матчі. Заміну у перерахунку не здарилася. Команди притягують гуляти у тих же складах, які поступали у першій половині зустрічі. Кромкачі правим флангом Балович не перескокує. 33 номер Кромкачов, 33 номера Локомотива Ярослава Макушинського. І зараз м'яч застається у Кромкачову. Правда, все це поки не конкретно, не осенсовано. Дмитрий Жданов пробиває, капитан команды добивается кутного удара. С правого фланга атаки мяч будет подавать Кирилл Алексеян на браму. Локомотива, які вельми могутно обороняються, могутними силами. Бачите, зараз 8 футболистов, навіть 9 футболистов Локомотива у своей штрафной площадке. Пробить тяжко, может быть такий отскок, может быть такий рикошет, але покуль ни на что сподівання нема, тому що мяч виходить за межу поля, межу штрафной площадки Локомотива, але Шабатаренко перехоплює його і не дає ради. Навісить нормально, туди у центр, де були футболісти Кромкачов. Так все трималося більш гольове. Козловський викидує м'яч
партнеру. Ну, бачите, вельми небезпечно сапраўды было, коли Андрей Соловей виходив до браму суперника. Добре, що не отримався удар у нападника або по оборонці, поводле все ж таки плана Андрея Соловья по оборонці гомельської команди. Так м'яч соскочив з ноги, а так можна було вельми акцентовано пробити, і вельми тяжко було Валерію Хомячову взяти такий м'яч. Але пощастило футболістам Крумкачова. Вони зараз атакують при таким дождевим надвор'ї, холодноватим надвор'ї. Вони шукають шляхи до брами Андрея Селивончика. Яцкевич зробив за флангу атаки. Вийшов за межі штрафної площадки, шукає партнеру, кому віддати, віддає Алексіяну. Алексіян у центр штрафной, ну там не можуть схопитися за м'яч футболісти господарого поля. І Локомотив вибиває його знову далі від своєї штрафної. Поспівають футболісти у оранжевій формі, оранжево-блакитній формі. Вернуться до своєї штрафної площадки і там доволі щільними шерегами перекривають всі проходи до своєї брами. Вимушений шостий номер Локомотива Антон Шепелев вибить м'яч за боковую лінію. Михаил Колядка сделал зараз, может далеко кинуть, может, але мяч слизкая по руках и получает правило Сергей разом Сергей Цинкевич призначає штрафний у бок Крумкачову у своїй штрафній площадці, буде вибивати мяч Андрей Селивончик, 6-та хвилина другого тайма сьогоднішнього матчу поміж НК Кам'янськ і Локомотив Гомель на 24-й хвилині. Один мяч по полю встречи провел Алексей Гудов. Снова зацепился мяч у центра поля. Ну что, буду кидывать. Кидывают футболисты Крумкачев, Яцкевич отдает Алексеяну. Там Гречишка так небеспечно гуляет с Хомячевым. Небезпечно, потому что слизко, можно в уголе упасть, не то, что мяч забить. Алексеян. Занко адресовал мяч, але кой же мяч полетел в центр, замок но Алексеяна кидал мяч. Замітучилися футболисты Крумкачева, тут уже бы не мітучили, это все ранее время. Тут в первом тайме робили футболисты Локомотива. Так ладно, трапный пас. Но просто у ноги партнеру. Яцкевич. Алексіян. Накриваються одразу футболісти Локомотива суперника. Пресингують його на ягоної же полові поля. Хапає силу, хапає фізичної подрихтованості у Локомотива, яка провести весь матч у доброму темпі. Ну і Крумкачу так само не спиняються, так само мають можливість атакувати, правда, покуль нічого не можуть скласти, нічого не можуть вимислити у атакованих діяннях напереду. Тут уже Дмитрий Жданов стоїть в центрі нападения і Олександр Яцкевич. Далеко вбиває мяч Селивончик. На ногу Антона Мицарева, оборонцу команды Крумкачев, подставляя спину. Начинают взрываться, навываться футболисты. Под 13 номера Андрея Соловья подставился футболист Крумкачева, но это не менее спочатку было порушение правила с боку по оборонце Локомотива. Дмитрий Жданок, Алексеян, Яцкевич, капитан команды Локомотив Алексей Кравченко, Яцкевич остается без мяча. Ну как может быть? Или помыляются футболисты Локомотива, просто может отриматься у Крумкачеву, Волович.
Ну, знову про Гречишку починають свою атаку Крумкачов. Алексіян, Жданок, Гречишка. Сериал так накрывает и двух, и трех футболистов Локомотива. Крумкачев прессингует. Не дают развить атаку Алексеян. Весь не помылился в этом моменте. Жданок. Направо на Воловича. Артем зараз там. На Кирилла Савостикова. Что Кирилл придумал? Максим Савостиков, пробачится. Что Максим придумляя, нічого отдал наперед Алексею Руденко, там было становится квази гульною. Докладно не спортивно между поля, в звонкую линию отправился, и зараз отсвалил. Красной будут прибывать футболисты Локомотива. Тупаковый Сергей Сергеевич. Локомотив раз розмову капітана команди Олексієм Кравченком. Сітерку накаляються. Не хотелось, конечно, переросла гульня, это довольно нежная, спокойная, тут и жесткая. Они эти разборки. Еще дошел уже назад, допомог своим партнерам оборониться, правда, мяч далеко не полетел. Колядка, снова Яцкевич, снова людей назад отдавать тому. Наперед он и не глядеть снова, потому что там все перекрыто. Хотя есть вольно Гульцов, Жданок, Рудинок, все они окаляются футболистами Локомотива. Вашкин. Один, кто отримал у першому таймі жовту картку. Футболіст Локомотива. Ну, допомагає вже Фомічова, сам замерз на певну триху. І тому Шмат прибігає, Шмат рухається. Він десь дуже далеко виходить со своєї брами. Ось як зараз. Или поспіває вернутися. Валерій Фомічов. До своих володанию. Зараз кутний удар з лівого флангу в атаки буде сподівати футболісти Локомотива. Знову Андрей Соловей йде туди. До стяжка. Шмат футболістів Гульцов, Крумкачов, тут уштовхнуть зацовці. 7-8 особов, на вот 9 будуть обороняти свою браму, допомагати Валерію Фомічову. Але ад брами навешивал Андрей Соловей мяч. І невдало прибиває Кравченко, так само десь не паралельно з брамою Крумкачов. Нічого з цього не вийшло. Зараз аут. Викидують з правого флангу атаки футболісти у ружових та оранжевих майках. Тринадцята хвилина другого тайму. 1-0 на користь Локомотива. Яцкевич затримався з м'ячом, але Кравченко порушив правила цього цього. Штрафник ведуть футболісти МФК. Оживилися завзятори. Гречишка розпочинає нову атаку Крумкачова на Яцкевича. Далеко, високо, але м'яч трапляє до капітана Локомотива Кравченко. Тяжковато даються атаки Крумкача на сьогоднішньому матчі. Всі помиляються. Ось Соловей, бачите, на правому фланзі отримує м'яч, а виходить з футболіста Крумкачов. Що буде далі робити? Далі сам заблитався, а мог би пробити. Було близько до брами Валерія Фомічова. Але розгубився, криху розвернувся, віддав назад капітану. Віддав назад докладні Сергію Бондаренку. Сергій Бондаренко пробив у ноги Дмитрія Жданка.
и Кравченко недокладно, нетрапно вкидывая мяч в поле. Той покидая межи поля и свою браму Валерий Фомичев. Выбивая мяч, дождь не зупиняється. На жаль, так напевно буде і до кінця матчу. Треба таки витримати футболістам. Нам і всім, хто на цьому матчі сьогодні працює і арбітром, і тренером. Буде холодно і мокро. Ну, після удар Соловей зробив. Правда, мяч пішов від брами, коли б навіть Фомичев його не чіпав, мяч покинув би між поля, а тим не менее голкипер Крумкачев вирішив все-таки гулять больше надежно. На этой слизкой траве не поспевают футболисты за мячом. Алексей Кузьминов. Ну, это был Максим Солостиков. Направо брался. Нарушение правила все гостей. Желтую карту за размову, теперь за все отыгрывая рассеяц Антон Митеров, оборонца команды Крумкачи. Еще удалить. Заключенным по одному попередженню Сергей Цнякевич забил сегодня кожную из команд. І де 16 хвилина зустрічі поміж МФК і Локомотивом 1-0 на користь гостей сьогоднішнього матчу. Вельми далекі, вельми нетрапні удари наносить по брамі Валерія Фомичева, оборонця команди Локомотив Павел Марков, 10 номер. Ще одне порушення правил. І знову свисток. І призначення штрафного у бок Крумкачев. Наступил не только на мяч. Кто там прибил? Евген Чеботаренко, але и на ногу футболиста Локомотива. На ногу футболиста Локомотива Сергей Цинкевич это зауважил и дал свисток. Порушение правила Уздаровича. Тримався мяч 69-го номера Крумкачева Алексея Руденка. Алексеян на своє полове поле. Не зупиняється футболісти Локомотива. Так примкнуться, забрать мяч, примусить помилиться футболистов Крумкачев и вывести сам на сам. На это мають надію чугуночники з Гомля. Ну что далее? Далее поскольку ногами Пробей сразу. Локомотива не отримовується провести звонок. Там невідомо, що показує футболісту Локомотива, футболісту Крумкачева, що мяч втратив у руку комусь із оборонців гостей, але Сергій Цинкевич розвів свої руки у боки, не уваживши, не позначивши порушення правил.
Что ж, Кирилл Алексеян, футболист левого флангу, покинул поле. Другая замена у Крумкачева сегодня. Ну а на газоне заявился Сергей Кошель, адмысловца по Локомотиву. Ой, судовый мяч забивает, пробивает Антон Митилов. И рикошет от когось из футболистов Локомотива, сдается, мяч трапляя у браму под перекладину. Команда Локомотива. Вид становится 1-1 на 20-й хвилине другого тайму. Мяч, видать, будет записанный на Антона Митилова с российского оборонца Локомотива Крумкачев. Самый высокий футболист на поле. Бодай зараз пробил, пошел наперед, помог своей команде и все-таки с линии штрафной площадки удался. Пробил он в этот мяч, пробил Локомотива. Зараз Антон Митилов 1-1 становится цікавее глядеть за этим матчем, потому что менавіта Крумкачі долго-долго не могли в Вогуле пробить у створ брамы Андрея Селивончика, брамкара, голкіпера Локомотива. Ось зараз перший практичний удар такий. Підтрапився м'яч під перекладину. Під неспинним дождем Крумкачі зрівнюють світ у сьогоднішньому матчі. 1-1. Максим Савостиков, на Яцкевича. Нет, это был 23-й номер Євген Чеботаренко. Рудинок порушає правила, але це далеко ще від брами. Крумкачев, ну такий гадайсі. Прикол нечеканий удар нанес Антон Митилов і не чекали його і футболісти Локомотива у обороні. Зараз новий футболіст з'явився на полі у Локомотива. Перша заміна Максим Санец, былий футболіст Крумкачева, який гуляв за команду у 2016-2017 годах. Ніде не визначався, але був доволі активний. Зараз він вийшов супер своєї былої дружини під 11 номером і пішов одразу наперед. Кого я заменил, зараз разберемся, это зрештою не так важно. Андрей Соловей, найлепший оборонца, здається, 9 мячів він провел в этом сезоне за Локомотив. Найлепший бомбардир, найлепший голядор команды Гомля. Кошель. Це було не трапно. Тим матч, який закончився з ліком 8-3. В 2015 году тут на стадионе спортивного оздоровленческого комплекса Олимпийский на этом газоне Сергей Кошель вызначился блокером. Тогда Крумкачи соступали сопернику 0-2, причем Александр Штинецкий на 7-й хвилине неудало зрезал мяч у браму, у левую браму. Глядеть сегодня с боку нашей трансляции у близкий в угол. І 2-0 потім повели футболісти Гомеля з до транса, але мінчики зрівняли лік і вигулили той матч з ліком 8-3. Це була єдина перемога Крумкачев у супростоянні з Локомотивом. Відбулося всього 4 зустрічі. У двобою отказ у цьому сезоні матч закончився у ничью 3-3. Ну и затем команда зустрілися на наступний год, коли Крумкачі гуляли у найвищій лізі. Зустрілися у рамках в межах 1/16 фіналу Кубка країни. Локомотив вигуляв той матч з ліком 2-1. І в цьому сезоні у першому полі у Гомлі чугунничники були мощніші з ліком 3-1. Таким чином, одна перемога у Крумкачев, 2 у Локомотива в протистоянии и 1 ничья. Вот сегодня 5-й матч в этих соперников. Теперь и в первой лизе чемпионата Беларуси.
удовольствием. Качина перед закликает заузяторы. Точно так и дал. Их не шмат, не бывает больше, але все-таки десятки 2 человек есть на трибунах сегодня, обороняют Гонор Тонкачов, подкрывают их. Но футболисты бегают, бо варто бегать, как не замерзнуть и не тупаниться, не заступить свои мышцы. Соловей знову проявляє техніку, знову к месту штрафную пляцовку, з цим разом далеко йому провести не вдалося. Ну а з м'ячом Олексій Водянок. Водянок Кампу не віддає. Це Бутаренко. Ось зараз м'яч у Дмитра Жданка, капітана команди у сьогоднішньому матчі. 26-я хвилина другого тайма. 1-1 у двобої МФК Минск. Локомотив. Гомель. Рудинов. Сам пішов на первый. Виходить у штрафную пляцовку, отдає нетрапно. Отдає не партнера, не проти у голову. Оборонцу. Локомотива. Это кто писал? Вот это? Колядка выкидывает мяч с боковой линии, за боковой линией. Донок, снова Колядка с мячом. Откидывает мяч на Максима Советского. Максим не бьет по бране. Перекидывает мяч на правый фланг. Там умеется разгулять мяч этой футболисты Тонкачов, але Дмитрий Жданок у падении не зацепился. Это самый предмет и не пробил от Цесарана. Нарастал сам на себе. Что такое? Два мяча на поле. Заявились. Еще одна замена у Локомотива. Аут? Андрея Соловья меняют. Меняет Алексей Шибунок. А на поле заявляется Дмитрий Свириденко. Под 9 номером будет гулять этот футболист Локомотива. Ну, сегодня Андрей Соловей не вызначил, как это добро, хотя имел несколько максимумов и каким-либо другим тайме, и в конце первого. Наверное, легче бомбардир Локомотива сегодня застался без проведенного мяча и, видать, станился тому, слышал, его заменил. 1-1 недренный для Тонкачов у сьогоднішній матчі був би, ну, але все-таки деякий перемога, тоді йде Максиму Сидоров і Максиму Сузняться відшили турнірної таблиці. Однак по колі 12, 11, довгий час 11 футболисти Тонкачов у таблиці 10, 11 не зміняється їх становище вельми довго. 28 хвилина матча другого тайму закінчується. Центра поля будет. Тонкачев. Небо показывает. Довольно активно размовляли футболисты Тонкачеву, согласуючи своє послание партнерам. Треба спасаться, коли хочется выгуливать. И то, что дотычется того матча 6 липня 2015 года, то команды Пешенев споткались на этом стадионе. И оказалось, что лик был 8-3. На початку сустречи мяч после крупного голевого господарова скотча Александра Пшенецкого
И для Гомель Желтранса Литоплюса уже на 7 хвилине. На 39-й Каменчуки вели 2-0 после ответного удара головой Дмитрия Гамцы. Тут компенсовано до того тайма часа Кошель отвлекал один мяч. Да, Ну як так, конечно, ну як так? Ну мяч же прямо, но просто летел на голову Сергею Кошелю. Или просто упал перед ним. И полетел мимо брамы. Чудовная максимум своей строке была у Крумкачева. Крупный удар по только. Вот удар. Пока надо было просто направило удар вниз сейчас. Что касается до того матча, что спочатку Сергій Кошель відписав цей м'яч, а другим таймом на 53-й хвилині він зробив винікову передачу на Євгена Шикалку. Крумкачі зрівняли від 2-2. Раз 4 хвилини знову Кошель по майстерську використовує вихід сам на сам 3-2, але Просківінов відновляє рівновагу 3-3 у цьому матчі, так само після виходу сам на сам. Але пізніше знову винікової передачі Кошеля на Шикалку 4-3 на 77-й хвилині вибиваючи м'яч після штрафного Сергій Кошель домагається хит-кіку, на 83-й здійсняє покер, ну і робить собі 6-3 і ще. Древна чуть вилосились спочатку Філіпа Іванова со штрафного, підігнув від Шикалки з компенсуванням хвилину. І Шикалку близьким боїв прогуляв голкіпер гостей, виходячи на ліву браму одна з вами, як ми зараз бачимо, бо війна відбувалася, я скажу, на цьому стадіоні. Наверное. Як бачимо, що постійно поміж цими командами виходить на звичайно виніковання, чого хотілося б побачити сьогодні, але сьогодні ціню тишину, коли нічого не забувся, не помиляюся, матч проходив по таким дождливим надвор'ю. Тільки полову першого тайма було ще похмурно, але без дождю. І ось всередині стартової полови зустрічі дощ є і не переривається. Спочатку такі дробники, а зараз він активно пройшов. Коли не отримується така бачка, треба, звісно, гуляти більш спільно у обороні. Болісна локомотива, обороняючи свою браму, не у самій, може, обороні, тут зустрічаючи гостей ще далек від штрафної площадки, але там так само не загулюється. Гречишка на правий фланг віддає партнеру. На 78-й хвилині матча. 1-1 МФК Локомотиву. Ну, так просто нічого, може бути, отримається нечто. Зліва Максим Савостиков з м'ячом. Олексій Лудинок. Минулый тур Крумкачи пропускали, значит пришли до этого матча с гомельскими чугунниками с двумя перемогами запада. Проездной над Российским рухом 1-0, так немец Маргони 14. Про это сказали Максим Савостиков с мячом. Передача в центр, там не доходит мяч ни до головы, ни до водной головы футболиста Крумкачу. Руденок. Може зараз не отримається. Это далеко от штрафной площадки. Мяч слизывает по штрафной, по траве. И приходит в руки до Андрея Селивончика. Он пошел 23 пункты, он пока 23 пункты и двух других новых шейших.
Еще одно попередження, другое попередження у сьогоднішньому матчі команді Локомотиву. Попередження отримав Ярослав Макушинський, оборонця Локомотива. Ну, а у той час відбувається заміна у складі команди Локомотиву. Сергій Бондаренко покинув поле, який виступав під 17 номером, а на полі з'явився Максим Воступков. 35-я хвилина другого тайму заканчивается. Глубок 80-е у матче. Удар по грани Дмитрия Замка. Был ненаправлен. Третья замена и у Крумкачев. Евген Чеботаров покидая между поля. И под третьим номером на газоне заявляется Александр Былина у НФК. «23 пункти зараз у НФК і у двох дружинів, які вище стоять у турнірній таблиці Світлогорська хіміка, які йде 10-м до 9-м до 10-го Граніта з Мікашевичем. Сьогодні так само кудають виїзні двобої суперників, правда, і так само з другої частки турнірної таблиці. Хімік, до речі, виступає у матчі з Воршею, яка у двох пунктах переваги над НФК. Тобто у виніку поспіху сьогодні Крумкачі як мінімум на одну позицію узнімуться. Після 15-го тура НФК ще був 10-м, а після опустився на 12-те місце. І я ще разок узнався тільки у десятку, але знову опустився на приступку ніжи і доволі довго займає 11-те місце у турнірній таблиці. Зрешті, і після першого туру Крумкачі займали 11-те місце, у Вінчуки тільки одною чухнулися на 8-му позицію, на 8-му місце, це найвищіше, чого вони досягнули у селітньому чемпіонаті у першій лізі по полю. Локомотив розпочав турнір з 3 перемогів, але ні разу не виходив у таблиці на чисте перше місце. Максимум після пару турів був другий. І ось уже 11 турів, як Гамільчуки надійно укривають третю позицію, але до другої величини дотягнутися вони ніяк не можуть. Короче, сьогодні бобруйці можуть Куршиню одноособно означали в турнірну таблицю чемпіонату, в другому дивізіоні. Так, от початку турніру, просто ми казали у першому таймі, завсёды лідерували Смолевичи, вони були напереді одноособно, або поводле додаткових показників. Ось сьогодні Белчина, яка зараз ізольована поводле пункту з колективом зменшений, може вийти у лідери, тільки вже без Юрія Пундуса, які означали жоденські атаки до Белас. Попереднім турі Камільчуки перегуляли на своєму полі ліду 1-0, дякуючи голу Дениса Козловського на 41-й хвилині. Ну і усі заміни зробили футболісти Локомотива. Слизко гуляет. Вот только что Гулецов вышел на поле у Чугуночников под 5-м номером Евген Кудаш. Слизни, падая. Первое время осторожно. Кашаются, бегут футболисты. Мяч выскокивает из рук Максима Савостикова.
Такі свистки. 85-я хвилина матчу поміж МФК і Локомотивом 1-1 в этом двобої. Одинок наперед і тіло виходить в штрафну. Пасує передачу, знову не отрималося. Да як так не вдалося пробити Сергію Кошелю? Тихотаріон був. Як так поставити ногу? Перед самою брамою стояв футболіст Крумкачов і знову м'яч не трапив йому ногу. Там це Сергій Кошель. Сьогодні йому вільно не щастить у двобої з Локомотивом, з Гомельською дружиною. Ну хіба що може бути винуватий дощ. Перший раз одним здолів пробити головою, коли стояв просто перед самою сіткою брами Локомотиву. Но зараз не отримав м'яч на ногу, коли так само стояв на лінії брамкарської. Шкода губляти такі моменти. Ну, Кошель не засмікається, він постарається виправитися, я так не сумніваюся. Тільки треба все ж таки йому забрати м'яч більше акцентовано. Ось Кошель з мячом знову падає, много футболістів падає. Слизни тут на этой траве, на этом газоне. Дождь не сканчивается, но кому удастся больше утриматься на ногах. Ненавидя протокольных денег, и будет у шоколаде откажет. Алексей Лудинов с мячом. И центра на Кричишку. Кричишка помыляется. Косился Антон Митеров, автор гола у отказ у складе Крумкачу. Пошел наперед, допомагать своим партнерам, не отрымалось. Отдать страпно. Шерх помилок із іншого боку. Мяч бігає вельми хутко. 87-я хвилина матчу поміж МФК і Локомотивом 1-1. То есть такие помилки небезпечны, потому что, я скажу, можно вдалек пробить, и брамкар не с долей взять где-то мяч, может быть, помылиться, потому что все-таки не только мяч ездит по газоне, а и футболисты падают, тяжко пробегшие, и набрать скорость в такой ситуации. Но найлепший бомбардир Крумкачов в этом сезоне Ярослав Богунов, 4 м'ячі на рахунку, але зараз він виступає у прем'єр-лізі чемпіонату України, гуляє за клуб Львов. Вельми неудало выступает эта команда у чемпионате премьер-лиги. Передопошней она идет у турниры. Займає 11 место. Ярослав не провел ниводного полного матча за команду, только один от старту. И частей выходил на замену у другой половины встречи. У двух гульных увогуле остался на лавке запасных, ни разу не вызначился, так что может хутко вернется з родимой у Крумкачи, где у этого техничного футболиста отлынивалось значно больше. Вернемся хотя бы у наступном сезоне. — 89-я хвилина матча. Мячом володить футболісти Локомотива. Він так само потрібний пункт. Щоб доганяти, старатися доганяти з глушини. Ну, зараз покидає межі поля, вилітає за ломкову лінію. Нічого доброго з цього не отрималося у центральному полі. Порушає правила футболіста Локомотива. Час дії він буде несумнівно додадено, як у першій половині зустрічі, коли шмат футболістів помилялися. Зараз капітан команди потерпів, капітан команди МФК Дмитрий Жданов, 54 номер. Валерій Фомічов буде пробивати, як і
Мяч, бачите, як далеко він вийшов. Синій все-таки віддав Павлу Гречишку. Там все-таки півнула грама мало ли що. І пішла вже опошня хвилина основного часу матчу, 90-те. НФК Локомотив 1-1. В першому таймі визначився Олексій Гудов. На 24-й хвилині у другой половині зустрічі Антон Нітеров з рикошетом від оборонці Локомотива пробив моцно і м'яч полетів під перекладину грами Андрея Селивончика. В целом справедливо. Ничья 1-1. Надворье не сприяет. Больше активным деянием. 3 хвилины додає Сергей Цинкевич до основного часу в этого матчу. И уже на самом заходе и футболисты, и завзяторы, и наши техничные звука трансляции Марочки Чей вернуться под дах и тепло. Мы сегодня дякуем вам, шановні матчі спорту, за те, що були з нами. І наступні матчі вам почавши напереди следующего тура так само будет транслироваться и на кухне эфире, на YouTube-канале МФК Минск. Сергей Кошин зараз мячом на левом фланге, Алексей Роденко, вновь крутым назад, скидывая Максиму Савостикову. Савостиков недокладно, неправильно. Все падают, послизываются. Ну, тут Сергей Цинкевич бачив, повторив правило з боку футболістів клубу Клумкачі, МФК. Ну, ще одну заміну. Дмитрий Жданов, капітан команди, покидає поле. Ще одну заміну робить Сергій Кузьмінич, випускаючи на поле вже компенсований час 19-го номера МФК Максима Талейко. Все заміни зроблені, компенсований час іде. Головне зараз клумкачам все ж таки не помилитися при обороні своєї брами. Отдає арбітр м'яч футболістам Локомотива. Доволі небезпечні кутні на опошніх хвилинах сьогоднішнього матчу. Ось подача, удар. І Валерій Санічов добре бачить цей м'яч, він кранувся на гілі оборонця МФК і полетів недільний моцно наперед. А ось зараз Олександр Яцкевич, передача в центр, Кошин не поспіває! На цей м'яч не поспіває вийти на цей м'яч і перед ним наперед Андрей Селивончик. Попав, виручив він свою команду Селивончик, ну а Кошин так здавалося, що ненавіто до нападника. Ну слушай, этот, До нападника сами в атаку идут, да, МФК куда летит это? мяч. Не цирк, ну. А я так пропустил. Так, ну, ваш вратарь уже прав, я думал, позже. Нет, ну Не тут вот так. успел вывести Только потеряли мяч сразу. Локомотива. А так ненавито специалиста, блесловца по Локомотиве Сергей Кошин мог бы стать автором правомочного вмешательства. Но Андрей Селивончик лежит на казоне. Столкновение с Кошелем не пошло дарма. Есть невеликая пошкода, не есть травма, ну и все это Зато вышел сразу говорю. рушит до того, что матч закончится в ничью 1-1. Не ожидают атаковать Локомотива. Может быть, где-то Зана такая пауза в этом двубое, выкликанные травмой, подходами Андрея Селивончика. Доследственного Вольнинского Локомотива. Не хотелось, конечно, футболистам, и арбитрам, и тренерам читать по Селивончик выиграть судьей, но извините, до боку его не выведет за между поля, так там оказывает допомогу все-таки
Голкипер, все-таки Брамкара. Сейчас вышел. Сколько я кто Сергей Сенкевич гадал? В этом матче. Андрей Селиванчик сидит и внимательно разбирается, второй помогает ему. Они по полю что-то что это не башня. Ну, самое забавное, если он даст продолжить, сразу свистнет, но... Да, ну не может так на просто здесь ты для свисток повинен обновить вольню. Андрей Селиванчик поднимается, Все за тяжко ему. Но пока не дає свистка Сергей Сенкевич. Забирає мяч. Хто буде робити? Так, как відбулося? Ми жартували з моїми колегами. Дасть просягнуть матч и одразу просвистить об ягоном закінченні. Это была трансляция YouTube-канала НФК Минск. Дякую всем коллегам, які були со мной тут на комментаторской позиции, всем супротивникам, які организовали эту трансляцию в этот дождливый, холодный день. 1-1 недрэнный вынік для Крумкачоў. Але все ж таки гэта не перамога. Будем думать про найлепшае, тому что Крумкачы разом змогуць перамагчы. Дзякую всім. НФК Локомотив 1-1. Шчасліва, добрага вечара, до новых сустрэчаў. Все, выключаю. Ой. Спасибо.